Доброго ранку! Усім салют! Ради вітати вас у нашому «Добре ранку». Який сьогодні чудовний день! Бачу, Кася, у тебе надзвичай добрий настрой. Так, і ніхто його не зіпсує. Засталося усього некалькі дзён. До чого? До весни, вядома ж. А вось і на що, і правда. Тому я вже активно рихтуюся. І яким же чином можна довідатися? Переглядаю сукенки, планую, куди можна у їх сходити. Думаю, ти спяшаєшся. Весною надвор'я непредказальне. Ось і я про тое. Але день сьогодні і правда незвичайний. Бачиш, ти все одно со мною погодився. З вибором сукенок ні у яким разі. Однак глядіть, 25-го, другого 25-го. Як вам лічби? Пригоже, з якого боку не погляді, 25-го. Ого, а я й не зауважила. Люстраная дата. Многие лічать такі дні щасливими. Тоді і ми будемо так само. Давайте, нехай у нас і у наших глядачів день буде удалим. І веселим. До речі, на конт веселості. Яна повинна бути сьогодні обов'язково. У примусовому порядку? А маль що? Хутчей у традиційним. Любиш ти, Лесик, говорити загадками? Люблю, бо гэта вимушає вас думати. Так що за день? Кажи худшей. Сябри, ви не зауважили, як прийшла Маслениця? Я думала, яна трохи пазней. Ужо другий денек. На Масленицю святкують розвітання з зимою і сустракають весну. Яна йде цілий тиждень. Ого, і як її відзначить? Звичайно пекуть бліни і проводять різні веселі мероприємства. Ой, як чудовно. А чому менавіти бліни? Яны символізують сонце, яке світить ярко і довго. А які ще страви готують на Масленицю? Оладки, вареники і навіть пишки з медом. Але найчастей бліни. Ти казав про веселі справи. Так, І що таке веселе на Масленицю можна робити? у наших продків було шмат традицій. Я чула про спалювання пудзіла. У некаторых країнах гэта робяць і сёння. Так, процес символізує кінець зими і початок весни. Не хочу нічого спалювати. Тоді можеш просто співати і танцювати. Ха-ха, співати і танцювати я можу без конца. І навіть без Маслениці. А яшчэ на гэта свято традиційно гуляли у різні гульні. Ось, гэта мне подобається. Давайте гулять. Добре, як ведав. Якраз подрихтував для вас вікторину. Про Масленицю ті бліни. Про бліни. Ха-ха, цікаво. Згуляємо. Што ж, пытанне першае. У каго, калі верыць дзіцячай дражніўцы, на носе гарачы блін? У плаксы-ваксы. Плакса-вакса-гуталін на носе гарачий блін. Правильно. Той выпадак, калі дражнілкі не крыўдзяць, а дапамагаюць. Ого, 100%. Пытанне наступнае. У якім відзе спорту у экіпіроўку гульца уваходзіць пальчатка блін? Гэта дакладна не футбол і не тэніс. Дам падказку. Гэта зімовы спорт. Хоккей? Правильно. Як ты здогадалася, што ім ёсць пальчаткі бліны? Хоккей – самая популярная зимовая гульня. І ў ёй карыстаюцца пальчаткай бліном. У нас ёсць правільны адказ. Мы гатовыя слухаць наступнае пытанне. І апошняе пытанне. У нас часцей за ўсё бліны ядуць з маслам, са смятанай ці з варэннем. А з чым часцей ядуць бліны у Канадзе? Гэта вельмі проста. З клёнавым сіропам. Правильно, менавіта з ім, бо ён у Канадзе вельмі папулярны. Ён робіцца з кляновага лісця? Не, з соку дрэва, які спецыяльна збіраюць. Як бярозавы сок? Прыкладна так. А у мяне будзе для вас сустрэчнае заданне. Якое, Касечка? А такое. Хто придумае верш, каб у ім былі словы блін, зіма і вясна? Адразу не скажаш. А я не казала, што будзе лёгка. О, я придумал. Весна пришла,
Зима сыходзіць, сонца грэе, блін у руках. Нічога складанага. Па праўдзе кажучы, не вельмі складна атрымалася. Я ж не знакаміты паэт, я толькі вучуся. Давайте я паспрабую скласці вершык. Калі ласка, Дарынка. Зіма скончылася, бліны пячом, вясна і сонца прыходзяць у дом. Вось, гэта я разумею. Верш. Згодны, вельмі прыгожа. Я рада, што вам спадабалася. Цікава, ці складуць вершык нашы гледачы? Можа быць, але трохі пазней. Зараз прапаную паглядзець мультфільм. Глядзім. Ну што, спадабаўся мульцік? Так, але ён нейкі зімні, а я хачу ўжо хутчэй вясну. Я бачу, што ты ўжо шукаеш прагноз надвор'я на камп'ютары. Не, мы з Лесікам падрыхтавалі для цябе, Дарына, і ўсіх нашых гледачоў невялікі фільм знаёмства. Цікава, а з кім вы хочаце нас пазнаёміць? З адной птушкай вельмі прыгожай. Так што сядайце зручней, глядзіце і слухайце. Знаёмцеся, гэта чапля. Паглядзіце, як яна павольна рухаецца па вадзе. Гэтак элегантна. Між іншым, у Беларусі можна сустрэць і вялікіх, і малых белых чапель. Хочаце даведацца, чым яны адрозніваюцца? Вялікія белыя чаплі могуць мець размах крылаў да 1,5 метра. А малыя больш мініяцюрныя. Аднак размах іх крылаў таксама значны, каля 1 метра. Чаплі даволі лёгкія птушкі, так што ім даволі проста лятаць, і ў паветры яны могуць быць доўга. Але ежу чаплі знаходзяць у вадзе. Яны палююць на рыбу і на малюскаў. Гэтыя птушкі цудоўныя рыбакі, лёгка захопліваюць рыбку сваімі доўгімі дзюбкамі. Для птушак абед, а на самой справе яны робяць важную справу. Рэгулююць колькасць рыб і малюскаў у вадаёмах. Бачыце, яны за гармонію ў прыродзе. Чаплі не толькі прыгажуні, але і разумніцы. Усё так, Кася. Дарэчы, а вы заўважылі, што пёры на нагах у іх не заўсёды белыя? Гэта чаму так? Пёркі адрозніваюцца па колеры, і чаплі гэтым карыстаюцца. І як жа? Не паверыце, жоўтыя пёркі прыцягваюць рыбу. О, гучыць неверагодна. Чаплі ўвогуле ведаюць шмат хітрыкаў і могуць адаптавацца да розных умоў. Давай пералічым, да якіх? Жыць каля салёнай і прэснай вады, пераадольваць вялікія адлегласці. А вось жывуць яны вялікімі кампаніямі. А ці ведаеце вы, што вялікія белыя чаплі будуюць гнёзды на высокіх дрэвах? А малыя часцей знаходзяцца ўнізе, у густой траве. У Беларусі чаплі сустракаюцца ў палессі, дзе шмат рэк і азёр. І там, дзе шмат рыб. А яшчэ птушак можна сустрэць у нацыянальных парках нашай краіны. Там ім спакойна і вельмі камфортна. Бо белыя чаплі знаходзяцца пад аховай. Цудоўнае знаёмства ў нас атрымалася. Абавязкова летам паеду на іх паглядзець. Паедзем усе разам і абавязкова сфотаграфуем. Хочаш іх партрэт на сцяну? Так, бо яны вельмі прыгожыя. Згодная, не магу дачакацца падарожжа. А пакуль вы, дзяўчаты, чакаеце, давайце глядзець мультфільм. Цудоўная ідэя, уключай. Ну як, вам спадабалася? Цудоўны мульцік. Як і цудоўная наша сённяшняя сустрэча. Так, аднак, на жаль, прыйшоў час развітвацца. Пажадаем нашым гледачам цудоўнага дня. І смачнага ва ўсіх сэнсах. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку У нашым добрым